Ахвалены Ісус Христос. Думаю, што чакалі кагосьці іншага, але сёння сюрпрыз. Сёння падзялюся нейкімі думкамі з вамі я. І прапаную на пачатак памаліцца. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амин. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатствие Твое, будь воля Твоя. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Ці помните вы, хто такі Майсей? Думаю, што помните, думаю, што ведаеце і, напэўна, чулі пра тое, што ён ішоў з Егіпта, вёў народ выбраны. І, спадзяюся, таксама ведаеце пра тое, што падчас гэтай дарогі у пустыні часам Маісей адлучаўся, адыходзіў ад іншых людзей, хутчэй за ўсё некае ціхае, спакойнае месца. І што ён там рабіў? Размаўляў з Богам, маліўся. І ўсе заўважалі, калі ён вяртаўся, што ён вельмі змяняўся, яго твар быў іншы. І часам Маісей, нават калі падчас гэтых размоваў прабываў, на свой твар, на галаву ён накладаў мяшок. Такім было дзеянне Бога, так блізка быў Бог з Маісеем, што Маісей рабіў такі чын, накладаў мяшок. Да чаго я гэта гавару? Хачу сёння з вамі падзеліцца думкамі на тэмат малітвы. Тэма нашай сённяшняй катэхезы малітва. Паспрабуем штосьці пра малітву ўспомніць і таксама малітва на ружанцы. І што ж такое малітва? Малітва, як падае нам катэхізіс каталіцкага касцёла, гэта размова чалавека з Панам Богам. Размова чалавека з Богам. І тут адразу хачу заўважыць важны момант. Размова. Мы вельмі часта усе з вамі размаўляем. Кожны дзень вельмі многа людзей каля нас ёсць, шмат у нас нейкіх дыялогаў, размоваў з сябрамі, з блізкімі, у працы. З Панам Богам мы таксама можам размаўляць. І вось гэта слова «размова», гэта значыць дыялог, гэта значыць не толькі я гавару, але я таксама слухаю. Слухаю тое, што гаворыць або хоча сказаць той, хто са мной разам прабывае. І вось гэта вельмі важны момант, каб наша малітва не была толькі маімі эмоцыямі, маімі пачуццямі, маімі просьбамі, а таксама старацца слухаць, што Пан Бог да нас прамаўляе. І малітва, так як кожная размова, яна можа быць рознай у залежнасці ад кантэксту, ад мэты. Гэта можа быць просьба, гэта можа быць падзяка, гэта можа быць прабачэнне, гэта можа быць праслаўленне. Так, я думаю, што гэта зразумела. Можам таксама Пана Бога і папрасіць аб нечым, што вельмі для чалавека характэрна. Вельмі часта мы да Бога звяртаемся менавіта, калі цяжкасці, калі праблемы, калі бяда. Гэта таксама нармальна. Канешне, можам звяртацца да Пана Бога аб падтрымцы. Але важна таксама дзякаваць, не забываць Пану Богу дзякаваць за тое, што ў нашым жыцці адбываецца, за кожны дробязь. І таксама Пана Бога праслаўляць у гэтай падзяцы. І таксама важна прасіць прабачэння, таму што, напэўна, кожны з нас робіць нейкія не вельмі добрыя ўчынкі. Важна гэта таксама старацца асэнсоўваць і з Панам Богам пра гэта гаварыць. Вось важна, каб гэта была размова, прабыванне. Як маліцца? Як правільна маліцца? Цяжка адказаць на гэта пытанне, таму што гэта вельмі асабістая справа і ёсць вельмі многа спосабаў малітвы. Напэўна, самае важнае у кожнай малітве, якая б яна ні была, ці гэта можа быць індывідуальная, толькі я і Пан Бог, ці гэта можа быць публічная, у касцёле, напрыклад. Самае важнае гэта суцішыцца.
засяродзіцца на тым, што мы будзем маліцца, засяродзіцца на тым, што ўнутры мяне, каб тое, што вакол, адышло на другі план, на другі бок, і старацца пачуць, што Пан Бог нам кажа, і адганяць нейкія іншыя думкі, каб Бог да нас менавіта мог прамовіць. Публічная малітва, пра якую я сказала, так, гэта асаблівая такая малітва, асаблівую каштоўнасць яна мае, кажа катэхізіс каталіцкага касцёла. У Бібліі мы можам прачытаць, так, што і Христус нас вучыць. Дзе двое ці трое сабраліся ў імя маё, там я ёсць сярод іх. Таму менавіта сабірацца ў касцёле, маліцца разам на ружанцы, літанні адмаўляць, святая імша – гэта вельмі каштоўныя, вельмі важныя малітвы, у якіх таксама варта удзельнічаць. Вельмі папулярная, вельмі вядомая малітва «Ойча наш». Я думаю, усе яе ведаюць. З дзяцінства нас, напэўна, вучаць адной з першых гэтай малітве. І чаму гэта такая папулярная малітва? Яе нас навучыў Езус. Яшчэ ў Бібліі можам пра гэта прачытаць і можам назваць гэту малітву такой найбольш дасканалай формай, найбольш дасканалай малітвай. І чаму? Гэта такі можа быць як нават узор нейкім чынам малітвы. Там мы звяртаемся да Пана Бога, там мы яго праслаўляем, дзякуем і таксама просім. І вось як і ў гэтай малітве «Ойча наш», так і ў нашых малітвах могуць быць просьбы, якія датычаць нашага жыцця, некага прыватнага, нашы такія просьбы простыя, жыццёвыя, і таксама нейкія просьбы, якія звязаны з нейкім духоўным жыццём, з духоўнымі перажываннямі. Таму вось варта таксама пра гэту малітву памятаць і часта ёй карыстацца. Вельмі шмат ёсць іншых малітваў, напрыклад, «Вітай Марыя», «Анёл панскі». Я думаю, што шмат малітваў мы можам з вамі цяпер назваць, пералічыць. І гэтыя малітвы лічацца, называюцца марыйнымі, так, таму што звяртаемся менавіта да Дзевы Марыі, да Маці Божай у гэтых малітвах. І святы ружанец, я думаю, што гэта таксама такая адна з вельмі папулярных марыйных малітваў. І вось была просьба менавіта пра гэту малітву трошкі больш расказаць, пра святы ружанец. Назва, так, ружанец, нам прамаўляе пра тое, што ружа, роза, так. Мы як ружы для любімага чалавека, так вось гэтыя малітвы складаем, так, і як дар Пану Богу. Складаецца ружанец з 4 частак. На пачатку гэта былі 3 часткі, але Ян Павел II, там каля 20 гадоў таму назад, ён далучыў яшчэ адну. Ну, палічыў так, што так як бы поўнасцю мы будзем разважаць падзеі Езуса Хрыста, жыцця Езуса Хрыста. Трошкі пра гэтыя таямніцы, так? Першая частка – гэта радасныя таямніцы. Молімся мы іх у панядзелак і ў суботу, гэтыя часткі, гэтыя таямніцы радасныя. Першае – звеставанне Найсвяцейшай Пані Марыі. Другая – адведзены Паннай Марыі святой Альжбеты. Трэцяе – нараджэнне Езуса Хрыста. Чацвёртае – ахвяраванне Хрыста ў святыні. Пятае – знаходжанне Езуса ў Іерусалімскай святыні. Радасныя, так? У гэтых таямніцах мы ўспамінаем прыйсце Езуса Хрыста, прыйсце на свет Езуса Хрыста, Сына Божага. Радасныя таямніцы, так сказала пра гэта. Частка другая – гэта таямніцы святла, вось, которые дадаў Ян Павел II, святы Ян Павел II. Яны прысвечаны, можам сказаць, зямному служэнню Езуса Хрыста. Гэта першая таямніца – хрост Езуса ў Ярдане. Другая – Езус аб'яўляе сябе на вяселлі ў Кане. Трэцяе – абвяшчэнне Божага валадарства і заклік да навяртання. Чацвёртае – перамяненне Езуса на гары Табар. І пятае – устанаўленне Эўхарыстыі. Так, вось у гэтых таямніцах больш раскрываецца зямное жыццё, тое, што Езус Хрыстус падчас свайго служэння на зямлі рабіў. І гэтыя таямніцы мы молімся ў чацвер. Далей наступная частка, трэцяя, балесная, прысвечана муцы і крыжовай смерці Езуса Хрыста. Першая частка – малітва Езуса ў садзе аліўным.
другая – бичаванне Езуса, трэцяе – укаранаванне Езуса цернем, чацвёртае – Езус нясе крыж на гару кальварыйскую, пятае – укрыжаванне і смерць Езуса. Гэтыя балесныя таямніцы молімся ў аўторак і пятніцу. Так. Чацвёртая частка – хвалебныя таямніцы. У гэтых таямніцах мы ўспамінаем у небаўзятую Панну Марыю, у воскресенне Хрыста з паслання Духа Святога. Першая таямніца – у воскресенне Хрыста, другая – у небаўшэсце Езуса Хрыста, трэцяе – з паслання Духа Святога, чацвёртае – у небаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі і пятае – у каранаванне Найсвяцейшай Панны Марыі на каралеву неба і зямлі. Хвалебныя таямнічкі мы молімся ў сераду і ў нядзелю. І што такое яшчэ ружанец, так? Я думаю, што мы ўсе уяўляем сабе, для гэтага нам патрэбны такі інструмент, так? Звычайна мы пачынаем ад веру ў Бога, далей молімся Ойча наш, Трывітай Марыя, хвала Айцу, гэта такі ўступ, можам сказаць, і далей 5 таямніцаў, кожная з іх гэта Ойча наш, 10 Святай Марыя, хвала Айцу, і так 5 таямнічак молімся. Гэта будзе адна частка. І падчас гэтай малітвы мы вельмі часта адмаўляем Вітай Марыя, так? Таму і называецца гэта малітва Марыйнай, як бы больш пра Марыю тут, да Марыі звяртаемся, але нягледзячы на тое, што тут пра Марыю мы вельмі часта ўспамінаем, нягледзячы на гэта, ружанец, як і кожная малітва наша, яна хрыстацэнтрычная. Усё роўна Езус Хрыстус, Пан Бог у цэнтры нашай увагі, у цэнтры нашага жыцця. І вось кожная гэта таямнічка, калі мы называем, так, таямнічка, напрыклад, першая хвалебная у воскресенне Хрыста. Мы назвалі гэту таямніцу, і падчас таго, як мы адмаўляем гэтых 10 Святай Марыя, мы можам медытаваць, мы можам думаць пра гэту падзею, так, пра якую мы ўспомнілі, так, у воскресенне Хрыста, як гэта адбывалася, што гэта значыць, і так далей, так, нейкія такія медытацыі і паглыбленне нашага таго кантакту з Хрыстом. Вось, таму памятаем, што нягледзячы на тое, што молімся, напрыклад, Вітай Марыя, успамінаем Езуса Хрыста і звяртаемся да Пана Бога у кожнай малітве. Мы вельмі часта таксама можам маліцца да розных святых, звяртацца ў нашых малітвах, успамінаць розных святых. Гэта таксама такая вельмі традыцыйная, вельмі папулярная малітва, што таксама варта рабіць, але важна помніць, што нават калі мы звяртаемся да нейкага святога, напрыклад, у нашай парафіі ёсць такі культ Фабіяна Малішэўскага, так, помнім, што нават калі мы звяртаемся да святога, святы гэта толькі пасрэднік. Ён таксама быў звычайным чалавекам, але меў нейкі больш блізкі кантакт да Бога. Помнім, што калі мы звяртаемся ў малітве, то як бы цэнтр нашай малітвы гэта Бог, так? Бог з намі прамаўляе, Бог валадар сусвету, стварыцель, так? І ён павінен быць у цэнтры, так? То есть святыя гэта толькі заступнікі, толькі нашы такія могуць быць апекуны, як такія перадатчыкі нашых нейкіх просьбаў, нашых малітваў і кантакту з Панам Богам. Вельмі часта таксама могуць адбывацца набажэнствы ў парафіі, літанія, вельмі папулярнае таксама адмаўленне. Гэта таксама варта рабіць, набліжаць наш кантакт з Панам Богам. Быць можа, нейкія пытанні у вас ёсць? Што датычыць малітвы? Таму што хуценька так усё я расказала, што прапанавала было, а яшчэ ў нас шмат часу. Ці ёсць яшчэ якія-небудзь пытанні, штосьці незразумелае пра малітву? Пытанняў няма, цудоўна. Яшчэ можна дадаць, што датычыць малітвы. Заўсёды, калі мы пачынаем малітву, варта падумаць, у якой інтэнцыі будзе адбывацца наша малітва. Што такое інтэнцыя? Гэта значыць, што мы маем на сэрцы, ці нейкая праблема ёсць нявырашаная. І тады варта папрасіць аб вырашэнні гэтай праблемы, або каб Пан Бог падказаў, каб Дух Святы падзейнічаў, падказаў, у які бок, што рабіць, як дзейнічаць, як паступіць.
Або калі адбылося нешта цудоўнае, нешта добрае, прыемнае, таксама гэта можа быць інтэнцыяй нашай малітвы, як падзяка. Ну і так далей. Так вось інтэнцыя гэта вельмі важна, каб словы не проста вымаўляліся, каб гэта сапраўды была размова, быў дыялог. Вось, пра інтэнцыю. Што яшчэ вам можна сказаць? Я хочу попросить помолиться, может быть, теперь мы с вами попрактыкуем, так? Теория гэта класна, але практика лепш за ўсё. Я прапаную помолиться одну часточку ружанца і прапаную, каб гэта было ў Воскресенне Христа, першая хвалебная таямнічка. Прапаную, калі у вас ёсць цяпер ружанчыкі, іх дастаць. І прапаную помолиться у інтэнцыі нашай парафіі, у інтэнцыі нашай моладзі, нашых дзетак, святароў, якія ў нас працуюць, о Божым благословленні для нас усіх. Готовы, так? У ім'я Отца і Сына і Духа Святого. Амен. Отче наш, который есть у небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О мой Езу, ч нам грехи наши, захавай нас от огню пекельного, проведи все души до неба, и да поможи особливо тым,
кому найбольш патрэбна твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амин. Наконец, хотела яшчэ дадаць тое, што важная інфармацыя. Малітва – гэта наш дыялог, наша размова з Богам. Тое, што набліжае нас да Пана Бога. Малітвай можа быць таксама нават спеў. Так, мы можам спевам праслаўляць Бога, спевам дзякаваць Богу. Таму, напрыклад, калі на святой імшы у нас ёсць нейкі спеў, нейкія песні, таксама варта ўдзельнічаць. У нас ёсць таксама слайды, заўсёды тэкст, таму таксама ўсіх заахвочваю праз гэта паспрабаваць маліцца. Быць можа, гэта камусьці таксама адпавядае. Ну і ўвогуле кожны наш учынак нейкі, гэта можа быць малітва. Наша жыццё можа быць малітвай, тое, што нас набліжае да Пана Бога. Таму зычу вам усім добрай малітвы. Дзякуй за ўвагу. З Богам.